Я вас вітаю, мяне клічуць Джексон. Ну і што? Гэта ў нас другая частка чэмпіяната па ралі у Бімэджы Драйв. У папярэдняй серыі я зарабіў памылку і запісаў відэа. Вось, а наступныя часткі, зараз я другую частку задымаю ўжо пасля 3 дні, не больш, чакай. Ну, тыдзень дакладна прайшоў. Ну, то бок праз вельмі доўгі час. Вось, я трасу ўжо забыўся зусім. Таму сёння я не буду такіх памылак рабіць. Сёння я запішу адразу ж некалькі частак, то бок усе аўтамабілі, што ёсць, каб гэта было, ну, акрамя фіналу, зразумела ж. А што, у нас сёння вось такія аўтамабілі, вось такія. Гэта у нас ETK Series, ну, я не буду пералічваць, я у папярэдняй серыі сказаў, што я не буду зацягваць. Таму давай адразу ж перайдём да кіравання аўто. Я спадзяюся, мяне будзе чутна зноў, таму што у першай серыі было, ну, нядрэнна чутна. Насамрэч, вельмі нядрэнна. Але я не памятаю, на якой я адлегласці сядзеў ад мікрафону, таму спадзяюся, што ўсё ж такі будзе чутна мяне. А сёння мы будзем 2 разы, хутчэй за ўсё, толькі катаць. Я б катаў толькі 1 раз, але я кажу, што я не памятаю трасу, таму будзем 2 разы катаць. Гэтак жа у нас 4 аўтамабіля, таму мы будзем што? Гэтак жа у нас да 3 балаў. Я нагадаю, што балы мы даём за цішэй. Ну, гэта можна спачатку. Так, давай для пачатку, калі ўж мы урэзаліся, я нагадаю, што калі мы разбурылі аўто, урэзаліся да запраўкі, але бліжэй, то мы пачынаем спачатку, таму што гэта, ну, не так уж далёка, гэта не паказчык аўтамабіля. Вось, таму мы пачынаем спачатку. Слухай. І така вось, што цікава, руль стырно, прабач, амаль што не адчуваецца. Ну, то бок, калі што, стырно пад кожны аўтамабіль адчуваецца па-рознаму. Тут у яго абратнай сувязі няма зусім, амаль што. Ён вельмі такі вольны. Лёгкае вельмі стырно. Вельмі лёгкае. Але, нягледзячы на ўсё гэта, мы праехалі далёка. Ну, добра, мы так трошкі сутыкнуліся, таму можам працягваць рух. Проста лёгкае стырно, калі абратнай сувязі няма, вельмі цяжка зразумець аўто. У папярэдняй серыі такіх аўто не было. Нягледзячы на тое, што ў нас там былі старыя аўто. І глядзі-ка, гэта... Так, вось тут у нас... Ага, так, слухай. Не, слухай, я штосьці ды памятаю, Проста, каб успомніць трасу, я, як заўжды, праехаў на іншых аўто тут. Ага, а вось тут я забыўся, так? Вось. Не на ралійных. Мы можам яшчэ працягваць рух ці не? Калі можам,
то гэта у нас ужо рэкорд будзе. Так, можам, слухай, у нас з падвескаю ўсё добра. Ага. Вось ты мяне запытаеш, дарэчы. Так, а што? Ну, добра. Хай так. Ты мяне запытаеш якраз, хутчэй за ўсё, а што нам рабіць, калі вось мы даехалі да канца? А у нас тут ёсць дзесьці недалёка, галоўнае ўспомні дзе. Вось тут яшчэ траса, таму мы проста... Цішэй, якая яна такая прама... Слухай, на вялікай хуткасці яна прям... Не, я перадумаў. Мы не будзем зараз па 2 разы катаць, бо занадта доўга будзе. Глядзі, мы куды даехалі ўжо, на адной толькі машыне. Дзе я за... Слухай, гэта першы аўтамабіль, на якім мы праехалі ўсю трасу. Гэта першы аўтамабіль. У першай серыі такіх аўтамабілей не было. І гэта вельмі цікава. Гэта вельмі цікава. Ну окей, добра, слухай. Калі хтосьці ды праедзе, мы будзем ужо лічыць, значыць, толькі па адчуванням. Слухай, ну, выгляд такі сабе. Вось тут, я ўжо думаў, што ў мяне, мабыць, стырно зламанае. Але не, вось тут стырно ўжо так цяжка адчуваецца. Цішэй. Ужо цяжка адчуваецца. Цішэй. Ну, типу, у яго ёсць обратная сувязь. Так. Перабралі трошки з ручніком. Ён адчуваецца вельмі павольным, але я гляжу, што мы едем под 100 км на гадзіну. Урэзаліся. А ці можам мы працягваць рух? Слухай, мы можем працягваць рух. Я ведаю, дарэчы, чаму мы пабілі зараз рэкорд, таму што папярэднія машыны у нас вельмі лёгка ламаліся. Прямо вельмі лёгка ламаліся. Не, чакай. Зараз, чакай. У яго падвеска зламаная. Ну добра, давай, калі мы далі шанец папярэдняму аўто, дадзім і гэтаму аўто гэтак жа шанец. Таму што, ну, на кіравальнасці я амаль што не адчуваю праблем. Ну, трошачкі ёсць яны, чаму я спыніўся. Але я б не сказаў, што вось тут яны адчуваюцца ужо. Цішэй. Так. Яна неяк павольна едзе. Ці адчуваецца яна павольна? Так, чакай, трошачкі падцянуў да сябе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як мы ўляцелі. Не, ну тут ужо дакладна будуць праблемы. Не, мы тут нават выйсці не можам. Яна ж яшчэ, калі не памыляюся, на заднім прывадзе. Гэта не...
Яна можа працягваць рух. Што ў нас сёння з машынамі? Ну, шчыра, такіх аўто не было, якія вытрымлівалі такую шкоду. Типу, там прямо зусім ламалася подвеска. Ніяк тут. Не, усё так. Я так яшчэ трошки бяспечна еду, таму, мабыць, па гэтаму мы лепш праехалі сёння, чым на папярэдняй серыі. Ну, яна павольней едзе. Яна неяк павольней едзе. Слухай, ну, я пакуль што не ведаю. Я пакуль што сапраўды не ведаю. Гэта першая серыя такая. Гэта другая серыя чэмпіянату па ралі, але першая серыя, дзе ў нас аўто так добра праязджаюць. І гэта ў нас, калі што, Subaru. Таму вось ад яе чакаеш добрых вынікаў. Яна, дарэчы, моя другая улюбёная машына у BeamNG Drive для ралі на клавіатуры. Слухай, бляха. Вось яна адчуваецца амаль як той Peugeot. Як ён там клічацца у BeamNG. Слухай, працягваем рух. Працягваем рух. Слухай, ну, вельмі добра, вельмі хутка. Яе прямо такой жа вайб, такі ж самы вайб, як у Peugeot, слухай. У таго, што ў нас быў у першай серыі. Я скажу так, што на клавіатуры у нас такое ж адчуванне. Ой, бляха. Вось гэта не пашанцавала. Я трошки зачапіўся за дрэва, ну тут... ну ўсё. Не. Што? Калі яна зараз... Не, яна не можа. Калі што, я... Ну, вось, у мяне руль цалкам налево павёрнуты. Вот так, у яе подвеска зламаная. Слухай, тут просто не пашанцавала, але мне яна прямо спадабалася. Яна мне прямо спадабалася. Тут я па-іншаму трохі. А вось по гукам мне вось гэты аўтамабіль больш падабаецца. Так. Блин, слухай. Я быццам і не тыдзень таму гуляў. Вось. О, зараз неяк добра ідзе. Прямо занадта добра. Занадта добра. Цішэй. Вось толькі скажа, што добра, тут у нас хапіла месца. Навошта я назад пайшоў? Цішэй. Так, ну гэта у нас і Biшу PX. Яна у нас звычайна на заднім прывадзе. Таму я так разумею, што яе
Восить так, таму што і ралі-версія таксама на заднім прывадзе. Таму я тут прама занадта самаўпэўнена еду. Прама занадта. Шэй. Зноў не злавіў. Не, ну тут ужо прама вельмі дрэнна так мы праехалі. Прама вельмі дрэнна. Слухай, ну што, я тады давай для пачатку мы паглядзім, што ў нас тут з пашкоджаннямі. Ну добра, так добра. Я думаю, мы тут наўрад ці паехалі б, глядзі тут які кут кола. Вось, так. Чакай. Ну так, глядзі, у нас тут, ну, пашкоджанні. Я б не сказаў, што прям зусім дрэнныя. Я так, ну-ка, давай мы зараз праверым, у мяне ёсць адчуванні. Ну так. То бок, з колам усё добра, яно проста мае свой кут. І з-за таго, што яно там у паветры было, яно і так пад кутом выглядала, тыпу. Але з падвескай усё добра, глядзі, таму мы і добра ехалі, то бок сапраўды, вось тут усё дрэнна было, але мы даехалі неяк. Гэта вельмі цікава. Так, і тут у нас што? Тут у нас вось з чым праблема, бачыш? То бок яго цягнула на правую сторону. Не проста так. Вось. Так, давай мы адразу усім рухавікі павыключаем, каб было ось так. Каб было цішэй. Што тады? Вядома. Другая спроба, апошняя, каб выявіць пераможца. Пакуль што па адчуванням мне амаль што ўсе машыны спадабаліся. Ну то бок гэта не як папярэдняя серыя. Там былі нейкія аўто, якія я не мог зразумець доўга. Тут жа ж, вось занадта я самаўпэўнена пайшоў. Мы праехалі вельмі добра з першага разу. Так, я трошки вось так павярнуў. Мікрафон трошки павярнуў. Тут жа ж, ну, яны мне усе падабаюцца. Не, трошки трэба вярнуць мікрафон, бо ён мне перашкаджае трохі. Так, добра. Ты слухай, прямо такі гэтая серыя, я спадзяюся, вам больш спадабаецца, таму што я сам не чакаў. Слухай, часца ўжо добра прайшло, таму я цябе нагадаю, калі ласенька, націскай падабайку, калі спадабалася гэтая серыя, калі цябе падабаецца BeamNG Drive, і падпісвайся на канал, калі гэтага не зрабіў яшчэ. Вось, каб падтрымаць беларускамоўны змест і каб падтрымаць мой канал асабліва. Вось, я цябе загадзя дзякуй за твою падпіску, бо апошні час прямо такі шмат людзей падпісваецца. Гэта вельмі файна. Мне вельмі цяжка казаць, таму што я за стырном.
Ось так, ось. Не поспел я повернуть перед тем, як ручник натиснуть. Так, чекайте. Ось так. Трошечки подправил. Ну, вынік без змінень. Без змен зусім. Типу мы доехали гэтак жа, як і папярэдні раз. Слухай. Гэтак жа, як і папярэдні раз. Ось, ужо. Ды не, мы можем працягваць рух. Я ўпэўнены, ну так, у нас няма ніякіх праблем зусім. Так, цішэй, цішэй, цішэй. Цішэй. Ось так, поехали далей. Вось і ўсё. Вось і ўсё. Мы зноў прыехалі. Мы зноў прыехалі. Добра, добра, давай не зацягваць, давай. Наступнае аўто. Поехали. Яно неяк вельмі странна адчуваецца. Я так ладно могу сказаць, што яно ў мяне не на першым месцы, таму што яно адчуваецца павольным, але ды не, яно неяк занадта павольна. Мы так павароты добра не праходзілі. Тыпу я газ у падлогу націскаю, але цішэй. Трошки зрабілі памылку. Так, ну мы можам працягваць рух, але і так было не вельмі добра бачна. Так, трошки зноў падправіў. Зараз увогуле нічога не бачна. Ну, калі мы не зможам працягваць рух, то просто не пашанцавала. Просто не пашанцавала, але я нагадаю, што вы можете у каментарах пісаць свае аўто з серыі, якія вам больш спадабаліся, якое месца вы абярэце для кожнага. Я нічога не бачу, я толькі дарогу трошки бачу, крыху зусім. Не, мы тут з подвеской штосьці зрабілі. Тут усё дрэнна. Ну не пашанцавала, не пашанцавала. Я не рабіў гэта спецыяльна. Вось, таму прабачце. Добра. Пагналі далей. Не, ну слухай, гэта прямо такі вельмі ай-яй-яй-яй, трошки мы за хуткасцю перадбралі. Зноў. Так, вось тут трэба было ўсё ж такі скарыстацца ручніком. Бо я быў упэўнены, што мне купіць кута паварота, каб... бляха. Не, усё, мы тут спыняемся. Вось бачыш як. Першая спроба была лепей усяго. Гэта як звычайна у мяне. У мяне звычайна ў BeamNG Drive. Няважна, якая рубрика ці не рубрика у BeamNG, у мяне звычайна першая спроба лепшая з усіх.
А потым атрымліваецца нейкая халера. Потым нейкая халера адбываецца і ўсё. Мне прямо падабаецца, як гэты аўтамабіль кіруецца. Вось шчыра. Вось сёння будзе цікава падлічыць вынікі, таму што у нас сёння, як у папярэдняй серыі, не будзе. Я ўпэўнены ў гэтым. Так. Трошкі. Зусім крыху. Зачапіліся. Я думаю, мы тут нічога не пашкодзілі. Цішэй, цішэй, цішэй. У нас тут столькі пастак з аўто выйшла, што прямо... Слухай, ну вось як так першая спроба выйшла прямо такі вельмі добрая. Цішэй, я зараз магу не злавіць. Злавіў. Амаль вось так, злавілі. Злавілі. Прямо такі злавілі. Я ў сябе быў не ўпэўнены, шчыра кажучы. Але злавіў. Але ўсё ж такі злавіў. Тут у нас паварот. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну добра, трошкі выехалі, нічога страшнага. Прям такі... Ой-ей! Я ўжо забыўся пра гэты паварот. Но я думаю, тут нам ужо зусім дрэнна будзе, так? Калі не... Калі мы не пашкодзілі падвеску пасля гэтага сутыкнення... Так, вось не. Чакай. Ды не, мы можам працягваць... Працягваць свой шлях мы можам. Але я так разумею, што недоўга. Не, слухай, пакуль што ўсё добра, калі гэта можна так назваць. Ну, тыпу, калі што, кіруецца яна без праблем, проста я ёй кіраваць не ўмею. Так. Добра, добра. Можа... Не, мне здаецца, што ўсё ж такі ёсць нейкія праблемы, таму што яна кіравалася лягчэй. Яна прямо лягчэй кіравалася. Тут яе быццам у такія моманты яе цягне трошкі... Ну тут ужо ўсё, тут ужо з падвескаю адчуваецца, што яе ўжо направа цягне. Таму, як я і сказаў, толькі 2 спробы, каб скараціць серыю. Яна яшчэ і заглохла. Давай вынікі. Так. Па дыстанцыі. Чакай. Не туды. Па дыстанцыі. Апошняя у нас выходзе. Вось гэтае аўто. Стендборст. Ой, не, чакай. Хірочі СБР-4. Калі не памыляюся. Вось так яна клічацца. Вось такія пашкоджанні у нас. Я так разумею, што у нас... у нас падвеска ўйшла у салон амаль што. То бок яна вось тут пад аркаю трошачкі. Я зразумеў. Апошняе месца па адлегласці, па дыстанцыі. Гэта апошняе месца. Гэта у нас 0 балаў. Вось, па кіравальнасці, па адчуванням, я скажу, што гэта апошняе месца. Вось, то бок, зноў ж такі 0 балаў. У выніку ўсяго у нас выходзіць, што яна атрымлівае 0 балаў.
Цалкам. Ну, чаму лагае інтэрфейс, я, шчыра кажучы, не ведаю. Так, наступнае у нас Subaru, што з Hirochi Sunburst. Яна у нас па адлегласці на прадапошнім месцы. Гэта у нас колькі? 1 бал атрымлівае. Атрымлівае 1 бал. Вось, па кіравальнасці, па майму адчуванню, гэта другое месца. Яна мне прама спадабалася, прама вельмі яна цікавая. Усё ж такі, я думаў аддаць другое месца гэтай Subaru ці SBX, як яна там, не памятаю, ну то бок той, што SX у жыцці клічацца. Таму тут у нас атрымліваецца як? 2 балы за адчуванне і 1 бал за адлегласць па дыстанцыі. Гэта у нас 3 балы ўсяго. Наступная машына. Гэта у нас Hirochi SBX ці BX. BX, калі не памыляюся. Вось, гэта у нас па адлегласці, па дыстанцыі. Другое месца. 2 балы. Па майму адчуванню, гэта у нас 3-е месца. 1 бал. І усяго у яго выходзе гэтак жа, як і у Subaru Sunburst, ну, то бок Hirochi Sunburst. 3 балы. То бок яны 1 супраць 1. Але вось гэты у нас атрымлівае па дыстанцыі. Глядзі, мы нават пашкоджання амаль што не атрымалі, трошкі шкло пабілі і бампер. Ну гэта за скачкоў. І вось трошачкі яшчэ капот, гэтак жа па гэтай жа прычыне. Вось, гэты аўтамабіль у нас атрымлівае 4 балы. Чакай, якія 4 балы? У нас усяго 4 аўто. Чаму, дарэчы, у цябе вось так? 3 балы за дыстанцыю і 3 балы за адчуванне аўто. Яно мне спадабалася больш за ўсіх. Тут у нас выходзіць 6 балаў. Гэта у нас пераможац. Але я яшчэ раз нагадаю цябе ў канцы серыі, што ты можаш вырашыць, хто будзе пераможцам. То бок ты можаш у каментарах напісаць, хто атрымлівае якое месца на твой погляд, на твой выгляд. Прабач. І так, як і у папярэдняй серыі, мы зробім як? Каб увогуле разумець, як за каго галасаваць. Глядзі, гэта ў нас GTK, гэта ў нас 100% Mercedes. Таму пішы ў каментарах Mercedes. Гэта ў нас Mercedes, пішы ў каментарах Mercedes яго. Вось гэта ў нас чамусьці ўсе кажуць, што падобна на Subaru BRZ. Штосьці зусім усе аўтамабілі павыляталі з галавы. Вось, таму пяшы BRZ ці Subaru BRZ, як хочаш. Гэта ў нас, ну, 100% Subaru Impreza VRX STI. Можаш проста Subaru Impreza пісаць. Гэта ў нас SX. Галасуй, таму паглядзім, хто ў нас пераможац насамрэч. Я цябе яшчэ раз дзякую за прагляд. Спадзяюся, ты ўжо націснуў падабайку. Вось, калі гэта зрабіў, ты яшчэ і каментар напісаў, было б увогуле вельмі добра. Ну, усім удачы, усім пакуль.